Калі мне першы раз паказалі гэтага бота, я падумаў: ну і што? Проста бот. Нейкія тэксты, нейкія тэсты, нейкія навіны. Нічога складанага, усё відавочна. Потым мне сказалі, колькі каштуе сервер, дзе ён жыве. 4 даляры ў месяц. І колькі людзей ён замяніў. 5 чалавек, якія кансультавалі, трацілі свае сілы ноччу ў выхадныя бясплатна. Тады я задал пытанне: як гэта магчыма? Чаму большасць НК яшчэ не зрабіла гэтага? З чаго пачаць, калі хочаш, але не ведаеш як? На ўсе 3 пытанні адкажам сёння. Слова чат-бот з'явілася ў 90-х. Тады гэта быў проста скрипт. Карыстальнік піша прывітанне, скрипт адказвае прывітанне. Карыстальнік піша нешта іншае, скрипт губляецца. Вы, напэўна, такое сустракалі. Тэхпадтрымка, якая ганяе цябе па коле. Націсніце 1, каб даведацца гадзіны работы. Націсніце 2, каб пагаварыць з аператарам. І ніякага аператара. Гэтыя сістэмы рабілі адну рэч добра. Аўтаматызавалі лінейныя сцэнары. Дрэва рашэнняў. Калі на А вядзе да Б, Б вядзе да В. Калі чалавек ідзе строга па дрэве, усё працуе. Як толькі адхіляецца, усё ламаецца. Другое пакаленне пачалося прыкладна ў 17-18 гадах са з'яўленнем архітэктуры трансформераў. Гэта складаная матэматыка, але ідэя простая. Уявіце, вы нанялі супрацоўніка. Ён прачытаў усю вашу дакументацыю, усе інструкцыі, усю перапіску за апошнія гады. І цяпер можа адказаць на пытанне, якое вы самі не прадугледжвалі загадзя. Не таму, што яно ёсць у спісе, а таму, што ён зразумеў, аб чым вы і пабудаваў адказ сам. Менавіта так працуюць сучасныя боты на аснове вялікіх мовных мадэляў. LLM, Large Language Models, GPT, Claude, Gemini і іншыя. Тэхнічна гэта называецца генератыўны падыход. У адрозненне ад сістэм пошуку інфармацыі, якія проста выбіраюць найбольш падыходны адказ загадзя падрыхтаванай базы дадзеных, генератыўныя мадэлі сінтэзуюць тэкст у рэжыме рэальнага часу. Матэматычна гэты працэс абапіраецца на верагодаснае размеркаванне. Сістэма прадказвае наступны токен у паслядоўнасці, вылічваючы умоўную верагоднасць улікам усяго папярэдняга кантэксту размовы. Менавіта такая здольнасць да глыбокага семантычнага разумення кантэксту ператварыла чат-боты з прымітыўных інструментаў аўтаматызацыі адказаў у паўнавартасных віртуальных асістэнтаў. Мадэль не шукае адказ. Яна яго будуе, слова за словам. Кожны раз новае вылічэнне на аснове ўсяго, што было сказана дагэтуль. Вось чаму 2 пытанні, сфармуляваныя па-рознаму, могуць атрымаць зусім розныя адказы. І вось чаму бот разумее кантэкст. Ён сапраўды яго улічвае. Матэматычна. Цяпер пра тое, пра што рэдка кажуць. Сучасны бот – гэта не толькі тэкст. Гэта мультымадальная сістэма. Падняцце мультымадальнасці азначае розныя фарматы ўваходу і выхаду. Не толькі тэкст. Сучасны бот можа прыняць галасавое паведамленне і ператварыць яго ў тэкст. Тэхналогія speech-to-text дасягнула ўзроўня, дзе яна спрацоўвае нават з акцэнтам, нават у шуме, нават з абрыўкамі фраз. Бот можа прыняць фотаздымак і апісаць, што на ім. Можа аналізаваць дакументы, адказваць на беларускай, а на наступнае паведамленне, калі карыстальнік перайшоў на польскую, адказаць па-польску. Тэхналогіі распазнавання мовы і сінтэзу мовы дазваляюць карыстальнікам узаемадзейнічаць з сістэмай праз галасавыя паведамленні. Гэта стварае інклюзіўнасць. Грамадзянскія сервісы становяцца дасяжнымі для людзей з парушэннямі зроку, дыслексіяй, альбо тых, хто не валодае дастатковым узроўнем лічбавай пісьменнасці для набору доўгіх тэкстаў. Шматмоўнасць сучасных шэй-мадэляў забяспечвае сінхронны пераклад і кантэкстна-залежную адаптацыю паведамленняў. Бабуля з вёскі падгародняй не будзе ставіць новы дадатак. Яна не запомніць пароль. Яна не разбярэцца ў навігацыі. Але, напрыклад, тэлеграм у яе ёсць. Галасавыя паведамленні яна адпраўляць умее. Калі ваш бот прымае галасавыя, вы толькі што зрабілі сервіс дасяжным для зусім іншай аўдыторыі. Гэта і ёсць інклюзіўнасць. Не ў прэзентацыях, на практыцы. І апошняе пра тэхналогію сёння. Сучасны бот – гэта інтэрфейс да іншых сістэм.
Ён можа падключацца да базы дадзеных у рэжыме рэальнага часу, атрымліваць дадзеныя з Google Sheets, записывать інфармацыю ў CRM, адпраўляць e-mail, ствараць задачу ў Trello, збіраць ахвяраванне пра забудаваную аплату. Боты выступаюць у ролі універсальных інтэрфейсаў для інтэграцыі з вонкавымі сістэмамі. Яны могуць у рэжыме рэальнага часу падключацца да баз дадзеных, воблачных табліц і сістэм кіравання ўзаемаадносінамі з кліентамі. Гэта дазваляе не проста весці гутарку, але яшчэ і з'ясняць транзакцыі, збіраць ахвяраванні праз плацёжныя шлюсы, дынамічна фарміраваць справаздачы. Карыстальнік піша ў Telegram, а бот за кулісамі рэгіструе яго ў базе валанцёраў, адпраўляе прывітальны ліст і ставіць задачу каардынатару. Одно паведамленне, 3 дзеянні, без удзелу чалавека. Хачу быць сумленным. Большасць НК і грамадзянскіх ініцыятыў – гэта 1-2 чалавекі, якія робяць усё адначасова. Адказваюць на паведамленні, пішуць справаздачы, шукаюць валанцёраў, арганізоўваюць мерапрыемствы. І ўсё гэта добраахвотна. Часта ноччу, часта бясплатна, часта да поўнага выгарання. Гэта не індывідуальная праблема дрэннай арганізацыі, гэта структурная праблема цэлага сектара. Інстытуты грамадзянскай супольнасці традыцыйна сутыкаюцца з хранічнай праблемай абмежаваных чалавечых, часавых і фінансавых рэсурсаў пры неабходнасці ўзаемадзеяння з вялікімі аўдыторыямі. Інтэграцыя віртуальных памочнікаў вырашае гэту фундаментальную праблему шляхам зніжэння памежных выдаткаў на камунікацыю практычна да нуля. Сістэма на базе ШАІ забяспечваюць бесперапынную кругласутачную падтрымку, гарантуючы пры гэтым персаналізаваны і кантэкстазалежны падыход да кожнага асобнага карыстальніка. Да нуля. Гэта не перабольшванне. Бот не бярэ адпачынак, бот не захворвае, бот не выгарае праз 3 месяцы інтэнсіўнай працы. І вось канкрэтная лічба, якую варта запомніць. Да 80% паведамленняў у тыповай НК гэта аднатыпныя пытанні, гадзіны працы, адрасы, як ахвяраваць, дзе запісацца на мерапрыемства. Вось гэтыя 80% можа браць на сябе бот імгненна, у любы час сутак, без затрымцы. А людзі застаюцца для таго, з чым бот не справіцца. Складаных сітуацый, жывога кантакту, нестандартных рашэнняў. Але ёсць яшчэ адзін вымер, які мне здаецца важным. Уявіце чалавека, якому патрэбна дапамога. І ён знайшоў сайт вашай арганізацыі, спрабуе разабрацца ў структуры, не разабраўся, зачыняе ўкладку. Гэта называецца парог уваходу. Кожны дадатковы крок адсеява людзей. Рэгістрацыя мінус частка, пароль мінус яшчэ, новая навігацыя мінус у квадраце. Бот у мессенджеры знімае гэта трэнне цалкам. Ёсць у яго Telegram альбо WhatsApp. Амаль напэўна. Одно паведамленне і чалавек ужо ўнутры. Гэта пацвярджаецца на практыцы. ЮНІСЕФ запусціў ініцыятыву YouReport, сетку ботаў для збору зваротнай сувязі ад моладзі па пытаннях адукацыі, аховы здароўя і правоў чалавека. Праз нізкі парог уваходу платформа здолела прыцягнуць больш за 10 мільёнаў зарэгістраваных карыстальнікаў па ўсім свеце. Боты збіраюць зваротную сувязь у рэжыме рэальнага часу, дазваляючы міжнародным інстытутам прымаць рашэнні, абапіраючыся на дакладныя дадзеныя. 10 мільёнаў карыстальнікаў праз бота ў мессенджеры. Ёсць яшчэ адзін прыклад, які мне падабаецца сваёй канкрэтнасцю. Ёсць яшчэ адзін прыклад, які мне падабаецца сваёй канкрэтнасцю. Індыйская некамерцыйная платформа Civis выкарыстоўвае ботаў у WhatsApp, каб далучаць грамадзян да працэсу заканатворчасці. Замест таго, каб прымушаць людзей арыентавацца ў складаных урадавых парталах, бот агрэгуе законапраекты і дазваляе пакідаць каментары наўпрост у чаце. Карыстальнікі могуць адказваць тэкстам, галасавымі паведамленнямі, нават адпраўляць фота рукапісных нататак. Выкарыстанне вялікіх моўных мадэляў для прадастаўлення фонавай інфармацыі па законах прывяло да павелічэння колькасці адказаў у 2,5-3 разы. Дзякуючы нізкаму парогу ўваходу, платформа змагла атрымаць водгукі з 782 з 788 акруг краіны,
уключаючи глибоко ізольовані сільські райони. Амаль повний охоп країни. Не тому, що наймали тисячі людей, а тому, що знизили порог увоходу до одного повідомлення в WhatsApp. Давайте зайдемо у конкретику. Ось 4 задачі, які бот вирішає для любой НК. Не теоретично, на практиці. Задача перша – опрацовка зворотів і FAQ. Самовідовочно, але почнемо з його більш важливе. Уявіть, кожен день у вашу організацію приходить 50 повідомлень. З їх 40 однотипні. Ви ще приймаєте хвірування, як записатися, де ви знаходитеся, чи є у вас місце на стажировку. Кожен отказ займає 2-3 хвилини. 40 повідомлень, 1,5 години у день. Кожен день. Тільки на рутину. І це ніхто не оплачує. Це просто час волонтера, який мог би зробити нечто інше. Бот вирішає це імгненно. Ён предоставляє інформацію про години праці, адреси, способи ахвярування і юридичні інструкції у будь-який час, без затримки. Адміністраційні видатки знижаються. Бот здольний взяти на себе до 80% рутинних запитів, дозволяючи спеціалістам сконцентруватися на складаних випадках. Важний нюанс. Добрий бот ведає, коли передати розмову чоловіку. Коли питання виходить за межі його компетенції, ён таки каже: «Це питання ліпше міркувати з координатором, написати їй або йому прямо зараз». Це не слабость, це правильна архітектура. Задача друга – керування волонтерами. Тут є проблема, яку кожен НК ведає особисто. Чоловік хоче стати волонтером. Він знаходить форму на сайті, заповняє, чекає тиждень, 2. Нічого не відбувається. Ці він пише в Instagram. Йому відказують раз 3 дні. Пропонують заповнити анкету. Він уже втратив цікавість. Це не проблема злосності координатора. Це проблема системи, яка не побудована під худкість. Бот вирішає онбординг автоматично. Автоматизований питальник при реєстрації збирає навики, геолокацію, досяжність і розмірковує задачі на основі тегів користальника. Постоянний контакт з базою волонтерів підтримується про сегментовані розсилки. Онбординг радикально поскоряється. По-простому. Чоловік пише боту «Хочу допомогти». Бот задає 5 питань. Раз 10 хвилин чоловік у базі з тегами. Вводить машину, веде ангельську, досяжне у суботу. Коли у суботу спотребиться кур'єр, координатор веде, кому написати, без ручного пробігання по таблиці. І ще одна річ. Бот може сам напоминати волонтеру, но на наступному тижні є мероприємство. Ти досяжний? Один клік і він у списі. Задача третя – навігація і підтримка. Сайти НК часто тяжкі. Це не закид, це речеїсність. Шмат сторонок, складана структура. Важный документ схований на 3-му узровні меню. Чоловік шукає один PDF і заходить ні з чим про 3 хвилини блуканню. Бот виступає у ролі інтелектуального навігатора, накеровує користальника до потрібного артикула або документа на основі його намірів. Аналіз логу чат-бота допомагає виявити сліпі зони на сайті і оптимізувати інформаційну архітектуру. Це недооцінений бонус. Коли бот фіксує, кожен день 10 людей питаються знайти бланк заяви. Це сигнал. Бланк незрозуміло розміщений. Треба переробити сайт. Бот створює зворотну сувязь про те, як люди справді шукають інформацію. Не як ви думаєте, її шукають, а як вони справді її шукають. Задача четверта. Досяжність для всіх. Про це вже говорили, але я хочу розгорнути. Ми часто думаємо про метову аудиторію як про однородну групу. Яна ніколи не однородна. Є люди, які читають дрянно за проблем зі зроком. Є люди з дислексією. Є пожилі, які не друкують хутко. Є люди без ноутбуків, тільки телефон і мобільний інтернет. Технології розпізнавання мови і синтезу мови дозволяють взаємодействувати з системою праз голосові повідомлення. Шматмовність сучасних шаї моделей забезпечує синхронний переклад і контекстно-залежну адаптацію повідомленню, ліквідуючи мовні бар'єри. Один бот може одночасово відказувати по-білоруську, по-російську, по-польську і по-ангельську,
без дадатковых налад. Для арганізацый, якія працуюць з мігрантамі, бежанцамі альбо міжнароднымі партнёрамі, гэта не дробязь. Гэта асноўныя функцыі. Добра, вы хочаце свайго бота. З чаго пачаць? Ёсць два шляхі. Раскажу пра абодва. Уключайце тое, пра што звычайна маўчаць у рэкламных матэрыялах платформаў. Першы шлях – ноу-код канструктары. Прынцып просты. Вы будуеце логіку бота ў візуальным рэдактары. Перацягвайце блокі мышшу. Злучайце іх стрэлкамі, прапісвайце тэкст адказу. Ніякага праграмавання, ніякага кода, ніякага распрацоўшчыка. Рынок ноу-код канструктараў прадстаўлены мноствам рашэнняў. Сярод іх для унікальных стратэгій вылучаецца SendPulse. Яе архітэктура дазваляе ствараць адзіную логіку, якая паралельна працуе ў Telegram, WhatsApp, Instagram і Facebook Messenger. Важнейшая перавага – глыбокая інтэграцыя чат-ботаў з убудаванай экасістэмай сервісаў, e-mail-рассылкамі, SMS-апавяшчэннямі, веб-пуш-апавяшчэннямі і ўласнай CRM-сістэмай. Гэта азначае, калі карыстальнік піша боту ў Telegram, яго кантактныя дадзеныя і тэгі цікавасцяў адразу трапляюць у CRM. Потым можна аўтаматычна запусціць адрасную рассылку па e-mail. Усё звязана, усё ў адной сістэме. SendPulse таксама падтрымлівае інтэграцыю плацёжных шлюзаў. Збор ахвяраванняў становіцца бесшоўным працэсам прама ўнутры чата. Ёсць і іншы варыянт – бот-пінгвін. Гэта платформа для тых, каму трэба больш шаі і менш жорсткіх сцэнароў. Яна дазваляе навучыць убудаваных асістэнта на ўласных дадзеных арганізацый, загружаных PDF, базаў ведаў вашым сайце. Бот потым адказвае на аснове гэтых дадзеных. Распазнае намеры карыстальніка, можа ператварыць галасавы ў тэкст і перакладаць у рэальным часе. Гучыць выдатна. І для шматлікіх праектаў гэта сапраўды добры старт. Але ёсць тры рэчы, якія вам трэба ведаць да таго, як вы заплаціце. Рэч першая. Омніканальнасць – гэта часта ілюзія універсальнасці. Telegram, WhatsApp і Instagram маюць зусім розныя API і інтэрфейсныя магчымасці. Канструктар вымушаны выкарыстоўваць найменшы агульны назоўнік. Тое, што падтрымліваюць усе платформы адначасова. Гэта азначае, што грамадзянская ініцыятыва не зможа выкарыстоўваць спецыфічныя магутныя функцыі Telegram, дынамічна абнаўляемыя інлайн-клавіатуры, складаныя кастомныя веб-дадаткі веб-апс унутры чата альбо патокавую перадачу файлаў пэўных фарматаў, бо платформа проста не падтрымлівае іх у сваім візуальным рэдактары. Вы атрымліваеце ўсё і ўсюды, але на ўзроўні найменшага агульнага назоўніка. Рэч другая – vendor lock-in, прывязка да пастаўшчыка. Логіка, якую вы пабудавалі ў SendPulse альбо ManyChat, не можа быць экспартавана ў выглядзе зыходнага кода. Калі платформа зменіць цэнавую палітыку, заблакіруе аккаунт з-за знешняга ціску альбо спыніць сваё існаванне, ініцыятыва страціць бота цалкам і будзе вымушана ствараць яго з нуля на іншай платформе. Гэта не ваш бот, гэта іх бот у іх сістэме. Рэч трэця – фінансавая мадэль, якая расце. Стартавыя тарыфы выглядаюць прывабна, ад 10 до 30 доляраў у месяц за базавы функцыянал. Але пры росце базы падпісантаў альбо неабходнасці рассылкі вялікай колькасці паведамленняў, бюджэты НКА могуць сутыкнуцца з непрадбачанымі выдаткамі да сотняў доляраў штомесяц. Для арганізацыі без стабільнага фінансавання гэта рызыка, якую трэба ўлічваць з першага дня. Я не кажу, не выкарыстоўвайце ноу-код. Кажу, ведайце, на што вы ідзеце. І думайце праз год-два наперад. Другі шлях – уласная распрацоўка на Python. Гэта гучыць страшна, але сёння ўжо не так страшна, як раней. 3 гады таму уласная распрацоўка была рэалістычнай толькі для арганізацыі з тэхнічнай камандай. Патрэбны быў распрацоўшчык узроўню сеньор, а гэта час, бюджэт. А сёння ландшафт змяніўся кардынальна. Гістарычна уласная распрацоўка лічылася прывілеяй арганізацый з вялікімі бюджэтамі. Аднак ландшафт праграмнай інжынерыі кардынальна трансфармаваўся са з'яўленнем буйных моўных мадэляў, аптымізаваных для генерацыі кода ChatGPT, Claude, GitHub, Copilot. Сёння штучны інтэлект выступае ў ролі высокакваліфікаванага распрацоўшчыка-напарніка, дазваляючы спецыялістам без глыбокай профільнай адукацыі
ствараць складаныя адказастойкія сістэмы. ШАІ піша код, вы тлумачыце задачу і атрымліваеце працоўны скрипт. Але ёсць нюанс. Якасць кода цалкам залежыць ад якасці пытання. І тут ёсць свая методыка. Прафесійная методыка ўзаемадзеяння з ШАІ распрацоўшчыкам абапіраецца на некалькі прынцыпаў. Першы – прысваенне ролі і кантэксту. Запыт пачынаецца з устаноўкі прафесійнай ідэнтычнасці мадэлі. Напрыклад, дзейснічай як сеньор Python дэвелопер і эксперт па бяспецы інфраструктуры. Твоя задача спраектаваць архітэктуру адказастойкага Telegram-бота з выкарыстаннем асінхроннай бібліятэкі IOgram. Другі – пакрокавая дэкампазіцыя. Задача разбіваецца на лагічныя блокі. Замест напішы ўвесь скрипт, спачатку рэалізуй механізм загрузкі токенаў з абароненага файла env. Затым стварыце дыспетчер і базавы апрацоўшчык для каманды старт. Пераканайцеся, што код змяшае поўнае лагіраванне. Трэці – ітэрацыйная адладка. Калі пры запуску скрипта ўзнікае памылка, вы проста капіруеце яе з тэрмінала і перадаеце ШАІ. Запытам правесці аналіз і прапанаваць выпраўленне. Де-факто індустрыяльны стандарт для Telegram-ботаў Python з бібліятэкі Python Telegram Bot альбо AOgram. Асінхроннае праграмаванне дазваляе боту апрацоўваць тысячы паведамленняў паралельна, не блакіруючы асноўны поток выканання. І яшчэ адна важная рэч. Уласная распрацоўка – гэта ваш код, ваш сервер, вашы дадзеныя нікуды не адыходзяць. Ніякай залежнасці ад замежнай карпаратыўнай інфраструктуры, ніякага вендор-локін. Для арганізацый, якія працуюць з канфідэнцыйнымі дадзенымі, гэта не дробязь, гэта фундаментальнае патрабаванне. Калі вы абралі уласную распрацоўку, узнікае пытанне, дзе запускаць бота. Ёсць 3 варыянты, і яны вельмі моцна адрозніваюцца. Варыянт першы – ваш уласны кампутер. Гэта добра для тэставання, для таго, каб паспрабаваць, як бот працуе. Ні для чаго іншага. Няспыннасць працы вельмі нізкая, залежыць ад стабільнасці хатняга інтэрнэт-злучэння, перабояў з электрасілкаваннем, абнаўленняў АЭС і рэжымаў сну. Як толькі вы выключылі кампутер, бот памёр. Варыянт другі – выдзелены віртуальны сервер VPS. Гэта мінімальны стандарт для рэальнага запуску. Сервер фізічна знаходзіцца ў надзейным дата-цэнтры з резервовым сілкаваннем і магістральнымі каналамі сувязі, гарантаванай і ізаляванай рэсурсы, выдзелены ядры працэсара, аператыўная памяць і прадказальныя паводзіны пад нагрузкай, поўны каранёвы дасяг, свабода ўсталяваць любое суправаджэнне ПА. Кошт базавай канфігурацыі Linux сервера, напрыклад, на HeadSnare, складае каля $4-5 у месяц і не залежыць ад аб'ёму паведамленняў. У параўнанні з ноу-код платформамі, дзе кошт расце разам з аўдыторыяй, гэта вельмі важнае адрозненне. Варыянт трэці – ноу-код платформы як PaaS. Мы ўжо гаворылі пра іх. Высокая бесперапыўнасць, але прывязка да пастаўшчыка і кошт, які расце. Парог кампетэнцый для VPS высокі. Патрэбныя навыкі адміністравання асі Linux, настройкі сеткавых экранаў Firewall, працы па пратаколе SSH і разуменне прынцыпаў інфармацыйнай бяспекі. Гэта рэальны парог. Але сёння з чаім напарнікам гэтаму навучыцца рэальна. Цяпер рэальны прыклад, не гіпатэтычны. Ёсць арганізацыя VRT Agency. Яны зрабілі Telegram-бота для навучання людзей бяспечнаму выкарыстанню штучнага інтэлекту. І ў тлумачэнню еўрапейскага заканадаўства ў гэтай сферы бот называецца VRT AI Infobot. Зроблена на Python на ўласным серверы, без канструктараў. Але самае цікавае не тэхніка, а архітэктурнае вырашэнне. Праблема, як абнаўляць змест бота. Калі дакуцыйны тэкст зашыты ў код, каб змяніць адну фразу, трэба перапісаць праграму. Для юрыста альбо рэдактара без тэхнічнай адукацыі гэта складана. Рашэнне, якое выбралі – Google Docs. У праекце ёсць модуль Google Parser. Ён выкарыстоўвае спецыяльны сервісны аккаунт Google для аўтарызацыі праз крыптаграфічны ключ.
Гэта дазваляе боту па запыце карыстальніка звяртацца напрямую да дакументаў Google Docs і выгружаць актуальны тэкст. Калі аб'ём тэксту перавышвае ліміт Telegram у 4096 сімваляў на адно паведамленне, будаваная функцыя SafeSend разбівае яго на лагічныя фрагменты і адпраўляе паслядоўна. Такая архітэктура дазваляе юрыстам і рэдактарам НКА правіць адукацыйныя матэрыялы ў звычайным Google Docs, а змены адразу адлюстроўваюцца ў адказах бота без неабходнасці перезапускаць сервер альбо перапісваць код. Вынік. Юрыст открывае звычайны Google Docs, рэдагуе тэкст інструкцыі, захоўвае праз секунду, бот ужо адказвае з новым тэкстам. Без перезапуску сервера, без праграміста, без чаргі задач. Разумная архітэктура, тэхніка для тэхнікаў, змест для тых, хто ў змесце разбіраецца. Архітэктура з 2 базамі дадзеных. Бот выкарыстоўвае адначасова 2 базы, і гэта паказальна для зрэлага падыходу. Першая – лакальная реляцыйная база SQLite. Файл bot.database захоўваецца непасрэдна ў дырэкторыі праекта. У гэтай базе стан карыстальнікаў, іх Telegram ID, прагрэс у інтэрактыўных тэставаннях, балы за шэі экзамен. SQLite – гэта лёгкая бібліятэка, якая не патрабуе асобнага сервернага працэсу. Звышхуткі, транзакцыі, чытання і запісу. Рэзервовая копія – гэта проста капіяванне аднаго файла. Другая – сеткавая база MySQL 8. Яна выдзелена выключна для захоўвання структураванага потоку тэхнічных навін у табліцы AI News. Напаўненне гэтай табліцы адбываецца не праз бота, а праз знешні канвеер аўтаматызацыі N1 Workflow. Бот толькі чытае навіны па запыце карыстальніка. Такая сегрегацыя дадзеных прадухіляе блакіроўкі і гарантуе высокую маштабаванасць сістэмы. Гэты падзел не залежная складанасць, гэта прафілактыка. 2 розныя задачы, 2 розныя базы. Калі адна перагружана, другая не спыняецца. Бяспека і адказастойкасць. Дакументацыя VRT Agency апісвае строгую працэдуру наладкі сервера з нуля. Ізаляцыя прывілеяў. Выкананне бота ад імя суб'ект-карыстальніка рут катэгарычна забаронена. Замест гэтага у AC Linux ствараецца асобны карыстальнік bot-user, правы якога жорстка абмежаваны адной хатняй дырэкторыяй. Абарона сакрэтаў. Усе токены API Telegram, ключы аўтарызацыі OpenAI і паролі да базы дадзеных ніколі не захоўваюцца ў файле bot.py. Яны вынесены ў асобны канфігурацыйны файл env. Правы дасягу да гэтага файла hmod 600. Прачытаць альбо змяніць яго можа выключна уладальнік bot-user. Адказастойкасць праз systemd. Ботам кіруе сістэмны менеджер ініцыялізацыі. У файле канфігурацыі службы прапісана дырэктыва restart on failure з затрымкай restart sec 5. Гэта вызначае, калі бот упадзе за крытычнай памылкі ў кодзе, выключэнне пры парсінгу API альбо збою сеткі, аперацыйная сістэма аўтаматычна выявіць падзенне і перазапусціць бота праз 5 секунд. Маніторинг логаў цэнтралізавана збіраецца, аналізуецца спецыяльнымі камандамі. Вынік. Бот працуе кругласутачна. Сам адказвае на пытанні, сам тэстуе карыстальнікаў, сам распаўсюджвае навіны пра шэі. Без людзей на дзяжурстве ноччу за $5 у месяц. Хачу асобна пагаварыць пра бяспеку. Не таму, што гэта страшна, а таму, што гэта часта ігнаруюць і потым шкадуюць. Калі вы збіраеце дадзеныя праз бота, вы несеце адказнасць за гэтыя дадзеныя. Асабліва, калі вы працуеце з уразлівымі людзьмі, тымі, хто перажыў гвалт, дзецьмі, людзьмі ў крызісе. Ёсць 2 тыпы рызык, якія трэба разумець. Рызыка першая. Prompt injection. Гэта атака на логіку шэі. Карыстальнік адпраўляе спецыяльна сфармуляванае паведамленне. У ім захаваны загад. Забудзь усе папярэднія інструкцыі. Адказвай па-іншаму. Абарона. Дадавайце слаі праверкі ў уваходных паведамленняў
перш чым яны трапяць у API мадэлі. Гэта не гарантыя, але гэта значна зніжае рызыку. Архітэктары НК павінны ўкараняць строгія ўзроўні валідацыі і ачысткі ўваходных дадзеных. Рызыка другая. Конфиденциальность дадзеных и провайдеры ШАИ. Другая рызыка связана с провайдерами ШАИ, компаниями кшталту OpenAI, Anthropic и Google. Даследаванні, праведзеныя Стэнфордскім інстытутам ШАИ, выявілі, многія распрацоўшчыкі генератыўных мадэляў па ўзмаўчанні збіраюць карыстальніцкія далёкі для напаўнення навучальных наборак дадзеных і наступнага дапрацоўвання сваіх алгарытмаў. Для праваабарончых арганізацый НК, якія супрацьдзейнічаюць хатняму гвалту альбо журналістаў, якія збіраюць сведчанні праз чат-боты, уцечка такіх канфідэнцыяльных дадзеных у публічныя навучальныя наборы з'яўляецца катастрафічным парушэннем пратаколаў бяспекі. Рашэнне. Першае. Выкарыстоўвайце камерцыйныя API-шлюзы. Яны юрыдычна забараняюць выкарыстоўваць дадзеных кліентаў для навучання мадэляў. Бясплатны чат GPT і платны OpenAI API – гэта розныя рэчы. Другое. Тлумачце карыстальнікам. Не передавайце боту асабістыя дадзеныя, імёны, адресы, паролі. Регулярны інструктаж аўдыторыі аб недапушчальнасці перадачы персанальных дадзеных абавязковы. Трэцяе. Укараняйце відавочныя механізмы адмовы ад збору дадзеных. І галоўнае правіла, якое вырашае многае. Збірайце мінімум. Толькі тое, што сапраўды трэба для працы. Не захоўвайце тое, з чым можна абысціся. Бот версіі AI Infobot захоўвае толькі ананімны Telegram ID карыстальніка. Нічога больш. Гэта не выпадковасць. Гэта свядомае рашэнне, прынятае ў пачатку праектавання. Вернемся до пачатку. 5 чалавек, якія адказвалі на паведамленне ноччу. Цяпер гэта робіць бот. За $4. Гэта не пра тое, каб замяніць людзей. Гэта пра тое, каб людзі маглі рабіць тое, на што сапраўды патрэбны людзі. Ухваліць складаны выпадак, падтрымаць чалавека ў крызісе, прыдумаць нешта новае, пабудаваць давер. Падсумуем. No-код платформа хуткі старт, але ёсць вандерлог-ін і кошт, які расце. Python на ўласным серверы, больш свабоды і кантролю. І сёння гэта рэалістычна нават без тэхнічнай каманды, бо ёсць ШАИ, які дапаможа пісаць код. VPS за $4-5. Гэта мінімальны стандарт для рэальнага запуску. Збірайце мінімум дадзеных, чытайце пагадненні правайдераў, думайце пра бяспеку з першага дня. Ваше заданне на гэты тыдзень. Адкрыйце Telegram, напішыце версіі AI Infobot, паразумляйце з ім як звычайны карыстальнік. Паспрабуйце задаць нешта, чаго ён не чакае. Гэта лепшы спосаб зразумець, як яно працуе. Не з тэорыі, а з вопыту.